І сталася ў адзін дзень, калі ён навучаў народ у святыні ды абвяшчаў добрую вестку, сабраліся першасвятары і кніжнікі разам са старшынямі і гавораць, кажучы яму: «Скажы нам, якой уладай ты гэта робіш, або хто табе даў такую ўладу?» А ён, адказваючы, сказаў ім: «І я ў вас спытаюся адно слова. Адкажыце мне, хрост Янаў з неба быў ці ад людзей?» А яны разважалі, кажучы між сабой: «Калі скажам з неба, скажа нам, дык чаму ж вы тады не паверылі? А калі скажам ад людзей, увесь народ укамянуе нас, бо перакананы, што Ян гэта прарок». І адказалі, што не ведаюць адкуль. І Ісус гаворыць ім: «Я таксама не скажу вам, якою ўладаю гэта раблю». Затым пачаў распавядаць Ісус людзям прыпавесць. Адзін чалавек пасадзіў вінаграднік і наняў у яго вінаградараў, а сам аддаліўся на доўгі час. І ў свой час паслаў да вінаградараў слугу, каб аддалі яму частку пладоў вінаградніку. Але вінаградары, збіўшы яго, адпусцілі ні з чым. Дык зноў паслаў другога слугу, але і яго, збіўшы і зняважыўшы, адаслалі ні з чым. Нарэшце паслаў трэцяга, яны ж і гэтага, зраніўшы, прагналі. Дык сказаў гаспадар вінаградніку: «Што рабіць? Пашлю сына майго улюбёнага, можа, яго, убачыўшы, ушануюць». Але калі яго ўбачылі вінаградары, разважалі між сабой, кажучы: «Ён спадкаемца, заб'ем яго, каб нашай стала спадчына». І, выгнаўшы яго з вінаградніку, забілі. Дык што ж тады зробіць ім гаспадар вінаградніку? Прыйдзе і заб'е гэтых вінаградараў, а вінаграднік аддасць іншым. Тыя, што чулі гэта, сказалі: «О, каб гэтак не было!» Ён жа, гледзячы на іх, гаворыць ім: «Што значыць тады тое, што напісана: камень, што адкінулі будаўнікі, стаўся галавою вугла? Кожны, хто ўпадзе на гэты камень, разаб'ецца, а на каго ён упадзе, таго сатрэ». І шукалі кніжнікі і першасвятары, як накласці на яго рукі ў тую гадзіну, але баяліся народа, бо зразумелі, што гэтую прыпавесць гаварыў пра іх. І каб сачыць за ім, падаслалі яны шпіёнаў, якія выдавалі сябе за справядлівых, каб падлавіць яго на словах і такім чынам выдаць яго начальству і ўладзе намесніка. І спыталіся яго, кажучы: «Настаўнік, ведаем, што ты слушна кажаш і вучыш, і не аглядаешся на асобы людзей, але шляху Божаму праўдзіва навучаеш. Ці належыцца нам плаціць падатак Цэзару, ці не?» Ісус, пранікаючы іх подступ, сказаў ім: «Пакажыце мне дынар. Чыя на ім выява і надпіс?» Сказалі яму: «Цэзара». І гаворыць ім: «Дык аддайце Цэзарава Цэзару, а Божае Богу». І не маглі падлавіць яго на слове ў прысутнасці людзей, і, здзівіўшыся адказу яго, змоўклі. Падышлі таксама некаторыя з садукеяў, якія кажуць, што няма ўваскрэсення, і спыталіся ў яго, кажучы: «Настаўнік, Майсей напісаў нам, што калі б чый брат, маючы жонку, памёр і не меў бы сыноў, хай брат яго возьме жонку яго і хай адродзіць нашчадка брату свайму». Дык было 7 братоў, і першы ўзяў жонку і памёр, не маючы сыноў.
І наступны ўзяў гэтую жанчыну і памёр, не маючы сыноў. І трэці ўзяў яе. І падобным чынам усе 7 памерлі, не пакінуўшы сыноў. Пасля ўсіх памерла і жанчына. Дык пры ўваскрэсенні, каторага з іх будзе яна жонкай? Бо 7 мелі яе за жонку. І гаворыць ім Ісус: сыны гэтага веку женяцца і замуж выходзяць. Тыя ж, што прызнаныя дастойнымі ў воскресення з мёртвых, замуж не выходзяць ды не женяцца. Яны ўжо памерці не могуць, бо яны роўныя анёлам і ёсць сыны Божыя, калі сталіся сынамі ў воскресення. А што мёртвыя ўваскрэснуць, дык ужо Маісей паказаў каля куста, калі назваў Господа Богам Абрагама і Богам Ізаака і Богам Якуба. Бог не ёсць Бог мёртвых, але жывых, бо для Яго ўсе жывуць. А некаторыя з кніжнікаў, адказваючы, казалі: «Настаўнік, добра ты сказаў». І ўжо больш не адважыліся яго пра што колечы пытацца. Затым ён сказаў ім: «Як жа кажуць, што Христос ёсць сын Давіда, калі сам Давід у кнізе псалмаў кажа: «Сказаў Господ Господу майму, сядь праваруч мяне, аж дакуль пакладу непрыяцеляў тваіх пад ногі твае». Калі Давід называе яго Господам, дык як жа тады ён сын яго? А калі яго ўвесь народ слухаў, сказаў вучням сваім: «Высцерагайцеся кніжнікаў, што жадаюць хадзіць у доўгіх шатах і любяць прывітанне на рынку, і першыя лаўкі ў сінагозе, і першыя месцы на банкетах, якія аб'ядаюць дамы ўдоў і дзеля віду доўга моляцца. Яны атрымаюць цяжэйшае пакаранне».